што важна разумець, што грамадствы існуюць і кшталтуюцца ў пэўных умовах, у якіх яны знаходзяцца. Карейцы паўднёвыя і паўночныя гэта адзін той же народ, які апынуўся па розныя бакі мяжы і які апынуліся ў абсалютна розных умовах. І наше дасягненне вялікага беларускага народа акурат у тым, што мы, нягледзячы на паўночна-карэйскія мовы, сталі адносна паўднёва-карэйскімі. І мы можам, як прыклад, взяць палітычнае стаўленне ці сацыяльна-эканамічнае. Палітычна, што вельмі важна, што мы, нягледзячы на тое, што Беларусь шмат у чым ужо становіцца калоніяй Расіі, бо расійская культура паўсюль, расійскія медыа паўсюль, не вся, значная частка эканомікі павязана на Расію, і нават IT-сфера, которая калісьці, которой мы захапляліся, яна ўжо паціху афарбоўваецца ў колеры расійскага сцягу. І ўсё ж такі нават у такіх умовах беларускае грамадства не прымае расійскай вайны. І я думаю, што гэта вельмі вялікі паказчык таго, што, нягледзячы на тое, што нас уже туды ўпіхнулі амаль што, беларусы гэтага не прынялі.